Трэба з гледачамі павітацца. А, ну добра. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры! А нам з Цёмам сёння так весела! Цэлы дзень толькі і робім, што гуляем. Ну што, працягваем? О, пытаешся! На пазіцыі! Вечар. Так, што тут у нас адбываецца? І хто цацкамі, падушкамі кідаецца? Мы! Салют! А, хлопчыкі, прывітанне! А вы ведаеце, што ўвечары так гуляць не вельмі добра? Заснуць цяжка будзе. Ведаем! Ведаем. І што? А у нас сёння дзень непослушенства. Таму ніякія правілы на нас сёння не дзейнічаюць. А беспорядок, які вы тут устроили, хто прыбіраць будзе? Толькі не я. І не я, гуляем топа. Гуляем, Тёма! Ну ўсё, калі так, то і ў мяне сёння дзень непослушенства. А куды гэта яна? А якая розніца? Галоўнае, нам весела! Тёма, Што? а давай на ўсіх дражнілкі сачыняць. О, клас! О, я пра Яну ведаю. Ну, давай, давай. Яна, рыжая ліса, замест лапы каўбаса. Каўбаса замест лапы! А я пра бусліка. Ну, давай. Буслік з доўгім носам пасябруе з пыласосам. Чуфы, чуфы, чуфы. Яны яшчэ і дражняцца, які падаруначак. Ой, хто гэта? Ой. Мае вы шкоднікі, мае вы неслухі. А што? Як я люблю гэтакіх дрэнненькіх, дрэнненькіх дзетачак. Бабулечка, А? а вы хто? Не пазнаеце? Я ж бабуля Ягуля. Бабуля Ягуля? А? Гэта баба Яга ці што? Так. Ой, а чаму вы да нас завіталі? Як жа? Сёння дзень непослушенства. Што? А гэта маё любімае свята. Калі хтосьці не слухаецца, дражніцца, я тут як тут. Так што збірайцеся. Куды? Да мяне у лес. Будзеце ў мяне жыць і не слухацца колькі заўгодна. У падполлі седзячы. О, мы не хочам. Ну, мы тут, добра. Ах так, дык я вас злоўлю. І ў мех пасаджу. І ўсё роўна забяру. Як я люблю такіх маленькіх, такіх мякенькіх. Дзе мой мех? А ну-ка, ідзіце сюды. Трэба ратавацца. А як? Ведаю. Баба Яга, ты нас не забярэш. Чаму гэта? Мы болей не неслухі. Як гэта? А вось так мы выправіліся і славались не будем. Ой, няўжо? Скакаць перад сном болей не будем. І цацкі ўсе прыбяром. Не можа такога быць. Можа, вось, глядзіце. Бяром цацку і на месца. На канапу падушку. Хо-хо-хо. І ўсё прыбераце? Усё, усё. Ну, тады мне, бабулі Ягулі, тут не месца. Адпраўляюся да іншых неслухаў. Ой, пайшла. Пайшла. Ой, як добра, ледзь не трапілі ў палу. Ага, ты малайчына, што прыдумаў, як ад яе пазбавіцца. Давай лепей спакойненька пасядзім і кніжку пачытаем. Давай. Жыў-быў. А вось і я. Ой, які парадак! Гэта вы ўсё прыбралі? А хто ж яшчэ? О, а як жа дзень непаслушэнства? Ой, ды ну яго! Перад сном трэба павольныя гульні выбіраць. Кніжачку пачытаць, напрыклад. Ой, якія вы малайцы! І вельмі цікава, чаму вы так змяніліся? Ой, няня Палінка, не пытай. А давай лепей мульчик глядзець. Ну, добра, давайте. Ой, вось і ўсё, мульцік скончыўся. Ну, а цяпер, сябры мае, што будзем рабіць? Ну, як што, чысціць зубкі і спаць. Вось разумнікі якія, нават і нагадваць не трэба. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І салодкіх вам сноў, мае маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облоки. Синий тень, сонный тень, отползае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай.